Васіль Быкаў. Незагойная рана. Мінаюць часіны, знікаюць руіны, злятаюць з палёў груганы, і толькі ў сэрцах баляць не сціхаюць незагойныя раны вайны. Міхась Васілёк. Буяе над абшарамі сцюдзёны асенні вецер, змятае пад прызбы пажоўклае лісце, гайдае мокрае галлё ў садку. Гарэзным свавольнікам выскаквае ён з-за вуглоў на цесны панадворак, цярэбіць саламяную страху хлючука, нібы дурэючы, тузае патэкленай спіні блытаныя махры яе хусткі. Ад ветру і холаду ў старой макрэюць запалыя вочы. Яна распораз выпростваецца і, прыставіўшы да чурбана выслізганае тапарышча, ражком хусткі выцірае слёзы. Потым яна стомлена ўздыхае і акідвае позіркам тыя некалькі паленцаў, што ўжо адсечаны ад жардзіны. Жанчына вельмі стамілася. А насекла столькі, што не хопіць і разу прапаліць у печы. Спачыўшы з хвіліну і аддыхаўшыся, яна зноў прыступае нагой на тую жардзіну і ўзмахвае вышчарбленай сякерай. Над пустым бульбянішчам тэклінага агароду, над недалёкім выганам і дарогай, што, узбегшы на ўзгорак, хаваецца ў шэрай далечы, марудна паўзе восеньскі адвячорак. Некуды спяшаюцца імклівыя пакудлачаныя хмары ў небе. За хатамі ў вёсцы трывожна бляе авечка, і недзе разважна гяргечуць гусі. Тэкля сячэ, адпачывае ў кароткіх перапынках і ўвесь час азірае дарогу. Відаць па ўсім, што яна кагосьці чакае. І гэтае чаканне балючым адбіткам тугі і надзеі свеціцца ў яе слязлівых вачах. Нарэшце, на пагорку з'яўляецца імклівая постаць веласіпедыста, і Тэкля па нейкіх адной ёй вядомых прыкметах пазнае ў ім калгаснага пісьманосца. Веласіпедыст набліжаецца абочынай дарогі, потым унізе пад пагоркам злазіць з машыны, выводзіць яе з калдобін і зноў сядае, локцем адкінуўшы на спіну цяжкую сваю сумку. Па меры яго набліжэння старую ўсё больш ахоплівае нецярплівасць. Яна кладзе сякеру і з незагароджанага двара выходзіць на гразкую вуліцу. Рукі яе неспакойна блукаюць па грудзях, без патрэбы абмацваюць світку, твар зморшчыўся ў пакутлівым выразе чакання, і ў вачах нясцерпная туга надзеі. Калі пісьманосец звярнуў з дарогі ў вуліцу, жанчына па гразі шкандыбае насустрач, нібы баючыся, што ён без увагі абміне яе. Пісьманосец прыцішвае бег веласіпеда, але не спыняецца, а ўзняўшы на жанчыну насуплены твар зморанага чалавека, груба папракае старую. «Ну што ты мяне пільнуеш усё? Няма ж табе нічога, нічога няма!» Крычыць ён у твар жанчыне і знікае за рогам. Старая нібы камянее на месцы. Доўга яшчэ глядзіць услед праезджаму, і ў вачах яе боль і здзіўленне. Нейкі час яна стаіць так без слоў і без руху, аглушаная няласкай чалавека. «Нічога няма», шэпчуць яе засмяглыя палінялыя вусны, і жанчына паволі ўнікае ў сэнс гэтых грубых слоў. Разбітай цяжкай хадою яна вяртаецца на панадворак да сваёй сякеры, але не падымае яе, а доўга стаіць над жардзінай і ўсё пазірае ў імглістую далеч. Па яе пасівераных рудых шчоках ціха коцяцца слёзы.
Яна доўга яшчэ глядзіць на сумны пагорак, гразкую дарогу і бачыць над гэтай мясцінай цёплы ліпеньскі дзень, высокае яснае неба і густое жыта абапал дарогі. Гэта было у той ужо далёкі памятны год, калі пачалася вайна. І тады яна таксама стаяла тут і з роспачу ў сэрцы пазірала на гэты шлях, а ногі яе імкнуліся бегчы туды, за ім, адзіным сынам, яе Васем. Шпаркай хадой рухавага чалавека ён хутка аддаляўся, па самыя плечы затулены у малотнай высокай збажыной, не азірнуўся, аж покуль не адышоўся далёка. А яна, не адрываючы ад яго позірку, нясціхана галасіла. Вочы засцілалі слёзы і не давалі нагледзецца апошні раз на сваю 18гадовую надзею, сваё шчасце, частку яе матчынага сэрца. Толькі пасля ён спыніўся, павярнуўся да маткі, да роднай хаты і вёскі, пастаяў так, памахаў рукой, бы навек развітваўся з усім родным, сваім маленствам, маладосцю, і потым хутка знік за пагоркам. І знік, відаць, назаўсёды. 16 страшных, нястерпных год, штогадзінным болем адмерылі свой лік у матчыным сэрцы. 16 год чакання, надзей, незабыўнага трывожнага спадзявання. Часам прыходзілі пісьмы ў розных канвертах і з зусім аднолькавым зместам. Радавы сподак Васіль Іванович у спісах забітых і прапаўшых без вестак не значыцца. Яны бянтэжылі і абнадзейвалі гэтыя пісьмы, але ішоў час, а надзеі не спраўджваліся. Суседзі часам казалі такое, супраць чаго з усёй матчынай сілай пратэставала сэрца, якое верыла і чакала удзень і ўначы. Гэтая вера трымала старую ў жыцці, вымушала на клопаты аб сабе, але ж гэтулькі год мінала дарэмна. Тым часам марудна цямнела, далячынь спавілася шэраю смугою, у паветры заснавала надакучлівая восеньская золь. Абудзіўшыся ад задумення, старая сабрала на руку нарыхтаваныя паленцы і, крануўшы закрутку сенцаў, увайшла ў хату. Тут было ўжо цёмна. Ледзь свяцілася ў паўзмроку абшкрэбаная закураная печ, стуліліся ў куце стол і 2 лаўкі. Уся хатняя абстаноўка. Светлымі квадрацінамі сінілі яшчэ 2 акенцы. У адным чарнела заткнутая шыба. Старая паклала ля печы дровы, прыслухалася да знаёмай цішыні пустой хаты і, не распранаючыся, апусцілася на лаўку. Так яна сядзела доўга, думала ўсё пра адно і тое ж. Дзе ён? Ці жывы, ці не? Спакваля змрок зусім затуліў пакой. Толькі ўсё яшчэ бялела ля парога печ ды шарэлі вокны. Тэкля ўсё сядзела, не кратаючыся, склаўшы на каленях рукі і схіліўшы ў задуме голаў. Яна моцна скаланулася, калі на ганку грукнулі нечыя крокі, і, як заўсёды, на ўсялякі стук абамлела яе сэрца. Ён. Не маючы ўжо сілы ўскочыць і кінуцца насустрач, яна застыла ў напружаным пакутным чаканні. Нехта ўвайшоў у сенцы, зашкрэбаў рукой па сцяне, шукаючы клямку, і хутка адчыніў дзверы. Няўжо, няўжо, няўжо? У нямым запытанні стукала сэрца і прагнула, каб было так. Але спадзяванні жанчыны хутка рушыліся. «Ці тут вы, цётка?» Пачуўся з парога знаёмы голас суседскай дзяўчыны Ульянкі. Збянтэжаная неспадзяванасцю Тэкля маўчала, не ў стане супакоіць даўні прывычны боль. «Што ж гэта вы лямпы не паліце?
А я прыйшла па запалкі, калі багаты. У нас, каб на іх ліха гэтыя курцы за дзень усе павыцягалі, не накупляешся на іх дымакураў. Тэкля моўчкі слухала і не чула дзявочай гамонкі. У галаве яе плылі маркотныя даўнія думкі. Неяк няўцямна старая намацала на прыпечку няпоўны карабок запалак, аддала дзяўчыне, тая ўсё балбатала пра тое ды гэта, а потым, нібы адчуўшы, як далёка яе размовы ад сэрца жанчыны, змоўкла і ўжо ўзяўшыся за клямку, уздыхнула. Не мучцеся вы ўжо, што ж зробіш? Калі дзе жывы, дык вернецца, а калі не, дык трэба забыцца ўжо. Ці ж можна забыцца? Пакутліва адгукнулася Тэкля. Калі б хоць ведала, што няма, дык лягчэй было б, а так вось. У заўтрашні дзянёк якраз нарадзіўся ён перад пакровамі. Нарадзіўся на белы свет, а шчасцейка, відаць, не суджана было. Ляжаць, можа, дзе адны костачкі, ведаць бы хоць у якой зямельцы, ці ў сваёй, ці крый, Божа, ў нямецкай. Дзяўчына няёмка пераступіла ля парога, баючыся, што старая расплачацца, і немаведама як тады супакоіць яе матчына гора. Але працяглы боль ужо высушыў слёзы старой Тэклі. Толькі сэрца гарэла ад нясцерпнай пакуты. У гэты вечар яна не паліла ў грубцы і не засвяціла лямпы. Яна ўзлезла на печ, трохі яшчэ цёплую зранку, і, накрыўшыся світкай, скурчылася на ўскрайку. Яна не заснула, ды і не намагалася зрабіць гэта, а ляжала так, не заплюшчваючы вачэй, і ў змроку хаты перад ёй паўставалі даўнія, але незабыўныя малюнкі. Ён нарадзіўся у гэткі ж, як сёння, ветраны восеньскі дзень, маленькі крыклівы хлопчык. Бацька толькі што перахварэў на тыф. Ужо ўзняўся, хадзіў, але быў яшчэ кволы і слабы. Першы сынок стаў вялікай уцехай у гэтай крайняй у вёсцы хаціне. Абое з бацькам яны выненчылі, выхадзілі яго, радаваліся яго першым крокам і першым словам. Ішоў неўзаметку час, і рос бялявы ціхмяны хлопчык, ласкавы, велікалобы, жвавы. У 5 год ён ездзіў з бацькам у поле, на начлег, пасвіў гусі, а потым, калі нарадзілася Марыська, стаў няньчыць яе. Вучыўся ён добра. На святы прыносіў маленькія школьныя прэміі, сшыткі, пенал, каляровыя алоўкі. Суседзі хвалілі сына, і часта матчына сэрца мацней білася ад радасці. І Васілька пасля школы падаўся далей у гарадскі тэхнікум, дзе вучыліся на настаўнікаў. Тады ж яна зведала першы боль ростані і першую чароўную радасць сустрэчы. Ён быў зусім яшчэ падлетак, а ўжо яго паважалі ў вёсцы. Суседкі зайздросцілі Тэклі, мужчыны хвалілі сына, а ён усё, як і ў дзяцінстве, быў ціхмяны, сарамлівы і стрымана ласкавы з маці. Яна тады ўжо засталася адна. Бацька няшмат пражыў са слабым здароўем і неяк памёр на прадвесні. У той год Васілька канчаў вучобу, пасталеў, падрос, раздаўся ў плячах. І аднойчы на нейкае свята, у час яго кароткага гасцявання дома, адчула маці, што ўжо скончылася дзяцінства яе белагаловага хлапчука, і з ім яе матчына ўлада над сынам. Ёй добра памятны той цёплы майскі адвячорак, калі ў паветры пахла таполей, маладым бярозавым лісцем, гудзелі на панадворку хрушчы, недзе ў вёсцы граў гармонік,
І яна, успомніўшы, што трэба да вечарынкі накарміць сына, пайшла за хату ў агародчык гукнуць яго. Ён там чытаў нешта, але калі маці ўбачыла яго, Васіль, безуважны да кнігі, неяк устрывожана і пільна назіраў з-пад драбіны на палымяны разліў зары. Маці пяшчотна паклікала, але ён не паварушыўся, нават усё глядзеў на захад, а потым азваўся і сказаў такое, што назаўжды разбурыла спакой у матчыным сэрцы. «Мама, глянь, бачыш, які захад? Праўдападобна на вялізнае пажарышча. А бадай і сапраўды запалае зямля. Вайна будзе, мамачка. Я пайду туды. Застанецеся вы з Марыськай». Яна моцна спалохалася. Памятая, зразумеўшы страшны сэнс тых слоў, заплакала, а ён ускочыў, абняў яе і супакойваў, як мог, кажучы, што можа яшчэ ўладкуецца ўсё паціху. Але калі яна сціхла, працяла благое прачуванне, ён сказаў ужо сур'ёзна і цвёрда, як узмужнелы сталы мужчына: «Усё ж, калі што здарыцца, я пайду, мама. Прызавуць ці не, а пайду. Так трэба». Яна не разумела ўсяго, але верыла, што калі казаў ён гэта, то сапраўды так трэба было, і не адгаворвала, не ўпрошвала яго. І ўсё ж у сэрцы яе ён заставаўся маленькім, добрым, белагаловым хлопчыкам, якому патрэбна была яе любоў і яе клопат. Усё здавалася ёй у страшныя гады вайны, што яму недзе цяжка, што ён знемагае ад болю, ад сцюжы, ад голаду. І яна не знаходзіла сабе месца ў хаце. Хацелася бегчы, знайсці яго, памагчы, прыняць частку яго цяжару на свае плечы, але куды было бегчы і дзе шукаць? Ішлі гады, яны неслі роспач, радзей кароткую, як пробліск восеньскага сонца, радасць. Людзі прыходзілі з вайны, з партызан. Многія былі паранены, але жывыя. За другіх прыйшлі весткі аб іх гібелі. Па іх паплакалі маці і патроху супакоіліся. Страчанага не вернеш. Тэкля ж усё чакала, доўга, цярпліва, без скаргаў. А ён не ішоў, не адзываўся. Яе суцяшалі суседзі. Колькі разоў угаворвала Марыська, якая ўжо выйшла замуж і жыла ў далёкай вёсцы. Зяць пры кожнай сустрэчы цярпліва запрашаў яе да сябе, там гадаваліся ўнукі, і яна была дужа патрэбна. Але Тэкля ўсё не магла адсурацца хаціны, дзе нарадзіўся сын, і якую яна ўпарта доўгія гады берагла для яго. У хаце пакрысе ўсталёўваецца сляпая асенняя ноч. Глухая ціш. Апроч Тэклі тут нікога няма. Быў некалі кот, да і той звёўся чамусьці. Вялікае гора прыбіла ўсякі інтарэс да жыцця, зламала характар, спарахніла душу. Нічога не міла цяпер старой, адзінокай жанчыне. Яна ўсё ляжыць, расплюшчыўшы вочы, думае свае невясёлыя думы і напружана ўслухоўваецца. Так ужо прывыкла за 16 год і трывог і чакання ўслухаць кожны шолах і кожны гук у ваколіцы. Але ўсюды ціха, толькі шамаціць у страсе халодны вецер, ды недзе на дарозе гудзе машына. Яна, відаць, набліжаецца, буксуе. Пэўна, ў калдобінах тых ля пагорка. Знячэўку сіняватая дрыготка і святло яе фар слізгае па вокнах і кладзе ў куце пад столлю вузенькую бліскучую паску. Машына гудзе бліжэй.
Паска паволі сунецца па закураных, патрэсканых бярвеннях, шырэя, з'яўляюцца чорныя палосы рамы, і вось ужо на сцяне бліскучы косы адбітак тэклінага акна з адной чорнай заткнутаю шыбай. Акно ўсё хутчэй слізгае па сцяне ў другі кут і ўрэшце знікае, асвяціўшы на момант вялізны цвік і каўнер павешанага на ім кажушка. У хаце зноў робіцца цёмна. Машына з цяжкім ляскатам і гулам мінае Тэклін падворак. Тэкля нерухома слухае, думае сваё і раптам усхопліваецца ад новай надзеі. А можа, гэта ён? Можа, ён са станцыі прыехаў, стаіць цяпер ля роднае хаты, вось-вось увойдзе. Тэкля ўзнімае голаў, слухае і сапраўды чуе няпэўныя крокі на ганку і ціхі кароткі стук. Ён! Старая ўзнімаецца на печы, спускаецца і, сцягнуўшы за сабою ватоўку, таропка бразгоча зашчапкай. Яна расчыняе дзверы сенцаў, у твар ёй б'е вільгаць і холад восеньскай ночы, наўкола цішыня і цемра, на ганку нікога, на панадворку змрок. З хвіліну яна ўзіраецца ў ноч, слухае, і сэрца яе зноў захлынаецца ад роспачы, не хоча ніяк пагадзіцца з крушэннем надзеі. Асцярожна, мацаючы ботамі гразкі дол, яна заходзіць за рог, доўга ўглядаецца ў вуліцу. Нідзе нікога. Потым яна вяртаецца і зноў ляжыць на печы з расплюшчанымі вачыма і слухае ўсю ноч. Пад ранак жанчына ўсё ж засынае і нібы ў працягу сваіх думак бачыць дзівосны сон. Бачыць яна, нібы настае новы заўтрашні дзень, дзень нараджэння Васількі. Яна нешта завіхаецца на панадворку і ўсё пазірае на дарогу, чакае і пэўна ведае, што сёння павінен з'явіцца ён, яе надзея. Жанчына ўсё рыхтуецца да гэтай сустрэчы, але чамусьці няма радасці на яе сэрцы ад хуткага спаткання. Нешта замінае ёй гэтай радасці. Урэшце, чаканне сустрэчы і зусім знікае. Жанчына паліць у печы, ёй памагае дачушка Марыська, яны пякуць бліны і між справай ласуюцца святочным наедкам, зусім забыўшыся ўжо пра Васільку і яго хуткае вяртанне, і раптам суседская Ульянка стукае і нешта крычыць у акно. Тэклі не чутна слоў, але яна здагадваецца, што гэта вяртаецца ён. Старая выбягае з хаты і бачыць, як на той жа дарозе, што і 16 год назад ідзе яе сын, яе дарагі Васілька. Але ён ідзе вельмі марудна, часта спыняецца, становіцца на калені. З ім штосьці здарылася. Яму, відаць, вельмі цяжка. Маці, ахопленая нястрымным роспачным хваляваннем, наўпрасткі праз бульбянішча і гразь у адной кофце, без хусткі бяжыць насустрач сыну. Яна ўжо ведае, што нешта страшнае, непапраўнае здарылася з яе Васількам. Жанчына, галосячы, падбягае да сына. Ён, прыўзняўшыся на руках, ляжыць на дарозе, і яго малады, такі ж, як і 16 год назад, без ніводнай маршчынкі твар, спагадліва усміхаецца. Але што гэта? Чаму у сына няма ні рук, ні ног? Замест іх адны толькі кароткія кульцяпкі. І чаму кроў на яго пілотцы з маленькай зялёнай зорачкай? Маці, млеючы ад жаху, хапаецца за сына, прабуючы ўзняць і галосіць. А ён спакойна так кажа: «Нічога, мама, усё благое скончылася, цяпер жыць будзем». А потым яна бачыць яго ў роднай хаце, быццам ён сядзіць на покуці і ўжо не ў чырвонаармейскай форме, а ў шэрым пінжачку, які справіў перад вайной, і сур'ёзна кажа маці: «Ну і нічога, хоць я і загінуў,
але зноў жывы. Ад нястерпных жахаў яна прачынаецца на досвітку і, знясіленая ад перажытага за ноч, нерухома ляжыць, не ведаючы, што і падумаць. Яна прыпамінае сон, удумваецца ў яго адметныя драбніцы, зноў пакутуе ад такога выразнага, свежага ў пачуццях відовішча. І чым далей, тым болей у старой мацнее ўпэўненасць, што ён вернецца. Гэтая ўпэўненасць і жаданне, каб усё здзейснілася, ужо не даюць старой чакаць у бяздзейнасці. Яна ўзнімаецца, хуценька накідвае на плечы сваю світку. У хаце сцюдзёна, ужо даўно і зусім астыла печ. У вокнах сіняе свежы ранак, і Тэкля кідаецца да таго з разбітай шыбай, каб убачыць дарогу. Але дарогі яшчэ не відно. Ледзь-ледзь цямнее пад нізкім хмарным небам пусты пагорак, і ўсё. Старая сноўдая па хаце, не ведаючы, што рабіць, за што ўзяцца, а думкі яе над той дарозе. І сэрца ўсё больш ахоплівае нецярплівасць. Яна ўжо верыць, што ён недзе вяртаецца, і ўвесь час то падбягае да акна, то выходзіць на панадворак і да болю ў вачах узіраецца ў шэрую далячынь. Калі добра развіднела, Тэкля ўжо не магла стрымаць сябе і, выйшаўшы на вуліцу, пачала ўглядацца ў дарогу. Спачатку там было пуста. Потым з'явілася нейкая фурманка. На ёй сядзела двое мужчын і кабета. Старая ўсё углядалася ў іх пільна і доўга, захлынаючыся ад нецярплівасці, а яны, бесклапотна гутарачы аб нечым і перасмейваючыся, так і мінулі вёску. Потым зноў на дарозе доўга не было нікога, аж пакуль здалёк не паказалася нейкая адзінокая постаць. Яна з'явілася, паматлялася на краявідзе і недзе знікла. У Тэклі адразу адарвалася нешта ўнутры. Тупа ўдарыла ў голову здагадка. Ён. Яна прыгледзелася яшчэ і ўжо не магла стрымацца. Не зачыніўшы нават сенцаў, у бахілах на басанож старая хутка пайшла па дарозе. Спачатку яна абмінала гразь, пазіраючы то пад ногі, то на пагорак. Потым прыбавіла кроку і ўжо не разбірала дарогі. У нізіне ля калдобін, калі знік з вачэй пагорак, яе ахапіла трывога. Здалося жанчыне, што яна позняцца, што ён упаў там і ляжыць пакалечаны, і маці, цяжка дыхаючы, кінулася подбегам. Сэрца яе ледзь не разрывалася ад гора і напружання, пакуль яна выйшла з лагчыны. Вось-вось здавалася яна ўбачыць яго, як у тым сне на дарозе, зняможанага, пакалечанага. Яна, захліпаючыся ад стомы і хвалявання, узлезла на пагорак, але дарога была пустая. Гэта было першае расчараванне, але яно не пахіснула веры жанчыны. А можа, ён далей? Можа, за параснікамі ці ў лужку, думалася ёй, і старая, не спыняючыся, бегала далей. Над шырокімі прасцягамі раллёй і голымі пералескамі непрыкметна зачаўся сумны восеньскі дзень. Было ветрана і сцюдзёна, нізкае неба поўнілася цяжкімі азызлымі хмарамі, яны суцэльным бясконцым статкам плылі з захаду, несучы першы зазімак. Тэкля не спынілася ні на пагорку, ні ля параснікаў. Яна не магла ўжо суцішыць хады, ўсё ў ёй ірвалася наперад туды, адкуль яна чакала яго. Увесь час здавалася старой, што вось-вось яна дасягне горкі ці абміне хмызняк і ўбачыць яго. І жанчына ўсё прыбаўляла хады. Але ён не паказаўся ні з-за горкі, ні з-за параснікаў, а сілы старой пачалі слабець. Адзін раз яна прытулілася да тэлефоннага слупа. Нібы упершыню здзівіўшыся марнасці надзеі, зірнула назад, наперад. Як добра, падумала старая, што бацька
пахаваны дома, на вясковых могілках, што ў яго дагледжаная магілка. А дзе ён? Дзе пахаваны ён? Нема крычала яе душа. Няўжо сапраўды ўсё скончана, і ніколі ёй не дачакацца яго, і давядзецца падацца ў чужыну да зяця. Але чаму пахаваны? Не можа быць, каб памёр ён. Ён павінен жыць. Ён ідзе гэтай дарогай, дык трэба спяшацца, сустрэць яго. І яна шкандыбала па гразі ў невядомую далеч дарогі. А поўдні мінула знаёмыя мясціны, вядомыя вёскі. Дарога ўсё вілася ў восеньскіх прасторах, усё з прагнасцю азірала яе маці, але яго не было нідзе. Яна ўсё ішла, але вельмі знемагла ўжо. Часта адпачывала на ўзмешках ля слупа, на камянях. Спыніцца яна не магла і вярнуцца. Ёй здавалася, што жыццё яе сына ў той дарозе. А то ёй сустрэўся трактар. Ён цягнуў вялізную чырвоную малатарню, а на ёй і на трактары сядзела некалькі хлопцаў. Старая саступіла з дарогі ў бок ад грукату і лязву і уважліва агледзела седакоў. Адзін, што сядзеў збоч трактарыста ў кабіне, здаўся ёй неяк вельмі падобны да яе Васількі. Трактар праехаў, а яна ўсё глядзела ўслед. Хлопец у расшпіленай ватоўцы на малатарні нешта крыкнуў ёй і засмяяўся. Яна не пачула яго слоў, але чамусьці аж схамянулася ад яго маладога свавольніцкага смеху. Пад вечар яна ўжо ледзь брыла дарогай, спынялася, задыхалася ад стомы. Старэчы позірк, што так натхнёна вёў яе ўдалеч, пагас пакрысе, як пагасла і нясцерпная надзея сустрэць яго. І ўсё ж яна з дрыготкім сэрцам узіралася ў дарогу з-за кожнай павароткі. Урэшце беспадстаўная вера жанчыны пачала марнець. Усё часцей вярталася думка, што дарэмныя яе надзеі, бескарысны клопат. Не прыйдзе ён сёння і ніколі, бо яго няма ўжо на белым свеце. Усё быў зман, пустыя спадзяванні. І яна прагла толькі даведацца, дзе пахаваны яе сын. Гэта было іншае пытанне. Але яно апанавала маці з гэткай жа нязмернай сілай, як і тое, што датычылася яго жыцця. У небе ўсё гусцелі барвовыя хмары. Яны не плылі цяпер, а збіраліся, тоўпіліся над прасторамі, быццам задумаўшы нешта нядобрае. Расплываўся з-за краявіду сіняваты змрок. Далячынь сцямнела, насупілася ў прадчуванні непагадзі. Пэўна, блізіўся вечар, ці мо ад хмар цямнела да часу. На сіверным ветры замільгалі рэдкія сняжынкі. Тэкля некуды ішла, ужо і сама не ведала куды і па што. Усё больш апаноўвалі яе роспач і гора. Яна ведала пэўна, што шчасце не спаткае яе на гэтай дарозе. Але не магла яна і вярнуцца назад, не было ўжо сілы ў яе на тое вяртанне. Дарога прывяла старую ў нейкі лясок. Абапал шляху цесна стаялі елкі, шумелі, гулі ў ветранай высі іх верхавіны. На долю шамацела змеценае ў каляіны лісце, блішчалі лужыны рудой мутнай вады. Тэкля ішла па дарозе, абапіраючыся на кій, ледзь пераступаючы з балелымі натруджанымі нагамі. Аднак лес неўзабаве скончыўся. Дарога пабегла ўніз
да самотнай пустой лугавіны, і жанчына, схамянуўшыся, раптам спынілася. На пагорку, збоч ад дарогі, на ўзлеску, незвычайна ярка і чыста неяк у гэты халодны восеньскі вечар бялеў каменны абеліск з зоркай наверсе. Звычайны вайсковы помнік тым, хто не дайшоў да Берліна. Хістаючыся ад горкіх прадчуванняў, што хлынулі ў яе душу, Тэкля сышла з дарогі і, узнімаючы нагамі некрануты пласт шапатлівага лісця, падалася да помніка. Ён быў дагледжаны, падпраўлены і нядаўна пабелены, гэты журботны напамінак вайны. Невялікая магілка з завялай травою і высахлымі немудрагелістымі вянкамі старанна падраўнана. Пагабляваныя штакеціны агарожы афарбаваны зялёнай фарбай, як і належыць вайскоўцам. На адным баку абеліска чарнела ўмураваная ў яго дошчачка з не дужа зграбна напісанымі, але выразнымі літарамі, спісам пахаваных байцоў. У роспачы, павісшы грудзьмі на агарожы, старая ўпілася ў гэтыя радкі жалобных слоў. Не, яго не было тут. Лейтенант Авер'янаў, гвардыі старшына Кузняцоў, радавыя Бондараў, Піліпенка, Чарных і іншыя. Але хто ж гэтыя іншыя? А можа, і ён тут? У ліку гэтых невядомых, іншых. Яна ўжо не магла ісці адгэтуль. Учапілася рукамі ў халодныя штакеціны, і з глыбіні яе жарам гарэўшых грудзей вырвалася страшнае пытанне: «Сыночак мой, дзе ж ты?» Чарнела неба ад хмар, шумеў голым веццем узлесак, стыла шэрая далячынь. Доўга яшчэ ляцела на ветры тое яе запытанне, і нема крычала матчына сэрца ад нясцерпнай раны вайны.